Першы беларускі фільм, які паказалі ў кінатэатрах па ўсім Савецкім Саюзе, не быў легендарнай лясной быллю, як часта лічыцца. Гісторыя прастытуткі іншага, менш вядомага фільма, які з'явіўся на экранах раней, раскрывае забытыя старонкі беларускай кінематаграфіі. Фільм уздымае вострыя сацыяльныя тэмы і расказвае пра цяжкі лёс жанчын у першыя гады савецкай улады. Лясная быль, што зняў Юрый Тарыш па аповесці Міхася Чарота «Свінапас», сапраўды быў не першым беларускім фільмам. Тарыч змог выпусціць у пракат лясную быль першым толькі ў Мінску, а іншы беларускі фільм, пра які мы будзем гаварыць, знялі і паказалі па ўсім Савецкім Саюзе. Праца над прастытуткай пачалася на некаторы час раней, чым над лясной быллю. Фільм выпусцілі ўжо пасля лясной былі, але паказалі першым, чым фільм Тарыча у агульнасаюзных кінатэатрах у 1926 годзе. Прастытутка была працай рэжысёра Олега Фрэліха, кіно рабілі на маскоўскай студыі. Фільм меў поспех у гледачоў, але крытыкі таго часу не ўспрымалі яго пазітыўна, а некаторыя бачылі ў ім уплыў буржуазных псеўданавуковых нямецкіх фільмаў. Дарэчы, значны эпізод па працягласці фільма прысвечаны лекцыі аб шкодзе прастытуцыі і сацыяльных шляхах пазбаўлення ад яе. У гады вялікага тэрору фільм забаранілі, а забарону матывавалі тым, што ён быў палітычна некарэктным. Падзеі фільма адбываюцца ў Маскве ў сярэдзіне 1920-х гадоў падчас росквіту НЭПа. Гісторыя мае тры асноўныя лініі: маладой дзяўчыны Любы, сям'і Тыркінаў і прастытуткі Манькі. Люба жыве са сваёй пажылой цёткай Барбарай. Цётка эксплуатуе дзяўчыну, а пазней прадае суседу і выганяе з хаты. Люба надоўга не застаецца на вуліцы. Яе прытуляе жанчына, у якой ёсць бардэль і якая прымушае маладую дзяўчыну падпісаць кабальную распіску. Гісторыя Надзі. Сям'я Тыркінаў жыве побач з цёткай Барбарай. Пётр Тыркін працуе ў бізнэсоўцы мясніка Кандраціева. Паўсядзённае жыццё Тыркіна добра наладжанае. Яго жонка Надзя выхоўвае двух маладых дзяцей. Тыркін трагічна памірае, а Надзя застаецца без сродкаў да існавання. Яна сыходзіцца з мясніком, а потым ідзе працаваць прастытуткай. Гісторыя Манькі. Манька з'яўляецца ў фільме падчас сюжэтнай лініі Надзі. Надзя сустрэлася з Манькай на вуліцы. Яна расказвае ёй, што калі працавала пакаёўкай, яе спакусіў сын гаспадыні. Пасля гаспадыня выгнала яе з хаты за адносіны з сынам, і яна стала бяздомнай. З вуліцы яна прыйшла працаваць у дом цярпімасці і захварэла на венерычную хваробу, ад якой яшчэ лечыцца. Сюжэтныя лініі трох жанчын злучаюцца пасля таго, як Надзя, якая не можа зарабіць грошы прастытуцыяй, а яе дзеці моцна захварэлі, у роспачы спрабуе скончыць жыццё самагубствам. Але яе ратуюць. Сярод выратавальнікаў была Люба, якой удалося вырвацца з бардэлі, і цяпер яна працуе ў швейнай майстэрні пры венералагічным прафілакторыі. У яе новы хлопец Шура. Уладальніца бардэля не хоча проста адпусціць Любу і пагражае расказаць хлопцу пра мінулыя дзяўчыны. Але Люба расказвае Шуру ўсё пра сябе. Хлопец звяртаецца ў праваахоўныя органы, якія ліквідуюць бардэль. Жыццё Надзі таксама паляпшаецца, таму што Шура дапамагае ёй уладкавацца на працу ў трамвайны парк, а яе дзеці пачынаюць хадзіць у дзіцячы садок. Манька кладзецца ў венерычную бальніцу. Фільм «Прастытутка» знаходзіцца ў свабодным доступе на YouTube. Яго можа паглядзець любы ахвотны.